Добрый вечер, девчонки и хлопчики. А я удзельнічаю у эксперименте. Ён такі салодкі. Прывітанне, буслічак. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добрый вечер, Рыся. Прабач, але я вельмі заняты. Вы не ведаеце, бусліка не падмянілі. Выглядае ён, як знаёмы нам, малы, а вось паводзіць сябе незвычайна. А я ўсё чую. Чаму гэта я незвычайна сябе паводжу? Таму што наша птушка вельмі выхаваная і гасцінная. Тут усё абкладзена марожаным. Але ты нават не прапануеш ім пачаставацца. А, ты пра гэта. Прабач, сяброўка, але падзяліцца я зараз не магу. Маў, яшчэ сяброўкай мяне называе. Рыся, ты не крыўдуй, калі ласка, але я не скнара. Проста ў мяне эксперымент. Скажы яшчэ, што ты вырашыў атрымаць новы спосаб вырабу марожанага. Не, зусім не так. Я хачу добра падрыхтавацца да зімы. А пры чым тут марожанае? Наадварот, марожанае – гэта летні пачастунак. Зімой лепш ласавацца чым-небудзь цёплым. Наш Топа вялікі спецыяліст па эксперыментах. Асабліва па салодкіх, рмаў. І ён аднекуль даведаўся, што марожанае добра дапамагае падрыхтавацца да зімы. Пакуль што я нічога не разумею. І нашы дзеткі-гледачы таксама. Адкажы, як яно дапамагае? Усё проста. І як я да гэтага сам не дадумаўся. Ды расказвай ужо, расказвай. Топа прапанаваў мне цудоўны спосаб падрыхтоўкі да халадоў. Гэта як зрабіць прышчэпку. Буслічак, ты мяне зараз блытаеш. Прычым марожанае да прышчэпак. А пры тым, што марожанае халоднае. Гэта ўсім вядома. І зімой на вуліцы таксама холодна. Вось здзівіў. Значыць, калі я з'ем многа-многа марожанага, я сам замарожуся. Ой, па-іншаму і быць не можа. Топа правяраў. З'еў адразу 10 пачак марожанага І сам у марожанае ператварыўся. Пакуль што не, але ён будзе працягваць свой эксперымент. І я таксама падключыўся. Значыць, ён сядзіць зараз і лопае марожанае? Ага, сядзіць. І мне прапанаваў так паспрабаваць. Буслічак, а як ты лічыш, колькі пачак марожанага у цябе ўціснецца, рмаў? Буду старацца вельмі добра замарозіцца. І пасля гэтага мне не будзе холадна, калі доўга знаходзіцца на вуліцы. Я змагу гуляць на вуліцы нават у самы вялікі мароз зранку і да вечара. Ой, я толькі падумала пра мароз, і ўжо холадна стала. Рыся, можа, ты прынясеш мне яшчэ больш марожанага? Ды ў мяне няма. Збегаю ў краму, прынясі сябру, калі ласка. Я буду вельмі чакаць. Я не збіралася на вуліцу выходзіць, але што не зробіш для лепшага сябра. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Добрый вечер, дядуля Добрадзей. Прывітанне, дзядуля, але мне трэба бегчы. Хіба ў такі час детки выходзяць на вуліцу? Там цёмна і ветер холодны. Лепш зараз у доме гуляць. Мяне буслік папрасіў, я і пабягу, хачу яму дапамагчы. Дядуля Добрадзей, Так. а можа, у вас ёсць марожанае? Не, я не вельмі люблю салодкае. Ты ў такую пару мне есці марожана не хочацца. Гэта ж летні пачастунак. Дзядуля, вы уважліва паглядзіце, колькі марожанага перад буслікам. Я пакуль пабягу, а буслік няхай вам раскажа, навошта яму столькі салодкага.
Так, ты некую вечарыну наладзіў з марожаным. Много гостей запросил? Ніяких гостей. И не обурайтеся, коли ласка. Дзяліцца я не збіраюся. А, Ёлечки, гэта на цябе не падобна. У мяне эксперымент. Топа яго распрацаваў, а я падхапіў. Пакуль што мне вельмі падабаецца. Дай здагадаюся. Вы вырашылі паспаборнічаць, хто больш халоднага прысмаку з'есць. Не, ніякага спаборніцтва. О. Хто больш пачак марожанага зможа злопаць, той лепш да халоднай зімы падрыхтуецца. Гэта выснова нашага мішкі. Ой, цікавая думка. Значыць, ты сам добра-добра замарозішся і станеш быццам салодкі лядзяш. Ага, ледяш цудоўна сябе адчувае, нават у самы вялікі мароз. Ага. Вось, принесла, сябар. Усё для твоего эксперимента. Ой, правильно, правильно. Няхай наш буслік ператвараецца у зімовы сапраўдны лядзяш. Ой, сябар, мороженое спрацавала. Ты быццам снегавік. А цяпер давайся уявім, што будзе з ледзяшом, калі прыйдзе вясна і пачне грэць сонейка. Ой, Лужина. Наш буслік лядзяш ператварыўся ў лужину. Звычайная з'ява. Ледзяшы заўсёды лужынамі становяцца. ой, не хочу я так, не люблю лужины, вельмі мокра. Ой, буслік, вяртайся да нас. Мы ж гэта толькі уяўлялі. Ага. Ой, мне ўжо перахацелася ледяшом становіцца, да і горло боюся застудзіць. Лепш зімой хадзіць у цёплай вопратцы. Тады мароз не страшны. Да і аднаму частавацца мне неяк нялоўка. Частуйцеся, калі ласка. Но мы пакуль паглядзім мультыплікацыйную казку. Ну а зараз, дзетачкі, мае любыя кветачкі, час чысціць зубкі, мыць тварыкі і адпраўляцца ў ложачкі. Кладитеся на мягкие подушечки под теплые ковдрочки. Солодких усім снов. Вочки закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай,
засынай.